школа Солнцевороту. Мы ходили по одним и тем же улицам, годами, в разное время. У одних местечках пили горбату в кавярнях, в разное время. Дыхали одним по ветрам, ехали у тягнику, глядели у неба, чекали на вольницу. Любили одно и то же море. Кого-то любили. У розный час. А сёння пайшоў снег. Быццам бы хтосьці прылашыў зямлю ласкавай рукою, падобна на позірк паўночнай князёўны, якая не выбачае ніколі, якая хавае пачуцці пад доўгімі крысамі свайго шыкоўнага ледзянога футра, на донцы свайго ледзянога сэрца. А сёння, адмовіўшы шляхетным фаварытам, прыхінула да сябе пухнатага мядзведзіка, і вочы яе зазялі. Гэты чароўны прамень адбіўся ў тваіх вачах. І калі ты зараз пакінеш мяне ў пакойчыку, дзе хутка згасне васковая свечка, цёплы снег будзе падаць са столі на мае вейкі, аддаючы цалкам усе стагоддзі, якіх дагэтуль мы с тобой почему-то ни разу не встретились, каханы.